Ом. Доўга не магла загаіцца ягоная рана. Часта даводзілася Сіддхартхе перавозіць вандроўнікаў, з якімі былі сын ці дачка, і ён не мог глядзець на іх без зайздрасці і кожны раз думаў: як многа іх, як много тысяч тых, каму дадзена гэта лепшае шчасце, а чаму ж мне не? Нават у злых людзей, нават у злодзеяў і рабаўнікоў ёсць дзеці, і яны іх любяць і любімыя імі. І толькі я адзін такі. Так проста, так наіўна ён цяпер думаў, такім падобным ён стаў на чалавека дзіця. Іначай, чым раней глядзеў ён цяпер на людзей, без пачуцця перавагі, не так горда, затое цяплей, затое з вялікай зацікаўленасцю і спагадаю. Перавозячы звычайных вандроўнікаў, людзей, дзяцей, гандляроў, ваяроў, жанчын, ён адчуваў, што яны ўжо не чужыя яму, як раней. Ён разумеў іх, але ён разумеў і падзяляў не іх думкі і погляды. Не, толькі памкненні і жаданні, і жыццё, якое яны вялі. Ён адчуваў тое, што і яны. Хоць ён быў ужо недалёка ад дасканаласці і пакутаваў ад нядаўнай раны, але яму здавалася, што гэтыя людзі, дзеці, яго браты. Іх марнасць, прагавітасць, дробязнасць ужо не смяшылі яго. Яны сталі яму зразумелымі, сталі вартымі любові, сталі для яго нават вартымі павагі. Сляпая любоў маці да свайго дзіцяці, дурная сляпая гордасць вучонага бацькі адзіным сыночкам, сляпая жывёльная патрэбнасць маладой фанабэрыстай жанчыны ва ўпрыгожваннях і зачараваных позірках мужчын, усе гэтыя страсці, усе гэтыя дзіцячыя захапленні, усе гэтыя простыя, дурныя, але жудасна моцныя, жывучыя, непазбыўныя інстынкты і жаданні ўжо не былі для Сіддхартхі дзіцячай гульнёй. Ён бачыў, як людзі гэтым жывуць, бачыў, якія цуды здзяйсняюць дзеля гэтага. Падарожнічаюць, вядуць войны і бясконца шмат пераносяць, і бясконца пакутаюць, і ён быў здольны любіць іх за гэта. У кожнай іх страсці, у кожным учынку ён бачыў жыццё, жывое, неразбуральнае, брахман. Вартыя любові, вартыя захаплення былі гэтыя людзі з іх сляпой вернасцю, сляпой сілай і сляпой упартасцю. Нішто не было ім чужым, і вучоны, і мысляр нічым не пераўзыходзілі іх. Калі не лічыць адной адзінюткай дробязі, адной адзінюткай нікчэмнай драбніцы, усвядомленасці, усвядомленай думкі пра адзінства ўсяго. І неаднойчы Сіддхартха сумняваўся, а ці трэба так высока шанаваць гэтыя веды, гэтую думку? Можа быць, гэта таксама дзіцячая гульня людзей-мысляроў, людзей-мысляроў дзяцей? Ва ўсім іншым гэтыя людзі былі раўнёю мудрацам, і часта далёка іх пераўзыходзілі, гэтак жа, як жывёлы ў іх няўхільным і беспамылковым здзяйсненні неабходнага ім могуць часцяком здавацца вышэй за людзей. Павольна раскрывалася, павольна выспявала ў галаве Сіддхартхі думка, што ўсё доўгія пошукі яго былі скіраваны да адной адзінюткай мэты. Даведацца, што ж гэта ўласна такое мудрасць? Гэта была проста гатоўнасць душы, здольнасць, таемнае майстэрства ў кожнае імгненне жыцця думаць пра адзінства, пра майстэрства адчуваць адзінства, дыхаць ім. Павольна квітнелі ў яго душы рэдкія кветкі, гармонія, веданне адвечнай дасканаласці свету, усмешка, адзінства, і бліжэй рабіўся яму стары дзіцячы твар Васудавы. Але рана яшчэ пякла, страсна і горка ўспамінаў Сіддхартха сына, які збег ад яго, песціў у сэрцы любоў і пяшчоту, аддаваўся прыступам болю, здзяйсняў усе дурасці любові. Няхутка згасаў гэты агонь. І аднойчы, калі асабліва жорстка пякла рана, Сіддхартха, пераследуемы тугою, пераправіўся цераз раку, выбраўся на бераг і хацеў ісці ў горад шукаць свайго сына.
Рака цякла ціхая і спакойная, была сухая пара года, але голас яе гучаў незвычайна. Яна смяялася. Рака выразна, светла і ясна смяялася. Рака высмейвала старога перавозчыка. Сіддхартха застыў на месцы. Ён нахіліўся да вады, каб лепш чуць, і ў люстэрку спакойнай плыні убачыў сваё адлюстраванне. Гэтае адлюстраванне нешта нагадала яму, нешта забытае, і, засяродзіўшыся, ён успомніў, пазнаў. Твар у вадзе быў падобны на другі твар. І ён яго калісьці ведаў і любіў, і нават пабойваўся яго. Ён быў падобны на твар яго бацькі, брахмана. І ён успомніў, як у далёкія часы хлапчуком ён прымусіў бацьку адпусціць яго да пустэльнікаў, і успомніў, як развітваўся з ім, і як потым пайшоў, каб ужо не вяртацца ніколі. Няўжо яго бацька не пакутаў з-за яго гэтак жа, як зараз пакутае ён з-за свайго сына? Хіба не памёр даўно ягоны бацька самотным, так і не ўбачыўшы больш сына? І хіба яго самога не чакае такі ж самы лёс? Што ж гэта за камедыя? Што за дзіўная дурная насмешка, гэта паўтарэнне, гэты бег па наканаваным крузе? Рака смяялася. Так, так і ёсць. Усё, што не да канца выпакутаваў, усё, што не загладзіў, усё вяртаецца. І тыя ж самыя пакуты паўтараюцца зноў і зноў. Сіддхартха сеў у човен і паплыў назад да хаціны, успамінаючы свайго бацьку, успамінаючы сына, пагарджаны ракой, у разладзе з самім сабою, гатовы да роспачы, у той жа час гатовы гучна смяяцца над сабой і над усім светам. Не, яшчэ не зажыла ягоная рана. Яшчэ бушуе яго сэрца супраць лёсу. Яшчэ не зазяла яго пакута святлом весялосці і перамогі, але надзея была. І, вярнуўшыся ў хаціну, ён адчуў неадольную патрэбнасць выказаць свае думкі Васудаве, расказаць яму ўсё, таму, хто ўмее слухаць. Васудава сядзеў у хаціне, плёў кошык. Ён больш не працаваў на пераправе. У яго пачалі слабець вочы. І не толькі вочы, але і рукі, і пальцы яго аслаблі, але ўсё гэтак жа нязменна выпраменьваў яго ветлівы твар святло радасці і дабрыні. Сіддхартха падсеў да старога. Павольна пачаў ён свой аповед. Ён расказваў цяпер тое, пра што раней не гаварыў. Як ішоў тады ў горад, і пра пякучую сваю рану, і пра сваю зайздрасць, калі бачыў шчаслівых бацькоў, і пра тое, як ён, разумеючы глупства сваіх жаданняў, дарэмна змагаўся з імі. Ён расказваў усё, нават самае балючае, пра ўсё можна было гаварыць, усё адкрываць. Пра ўсё ён мог расказаць. Ён агаліў сваю рану, ён расказаў пра ўцёкі, якія толькі што меў намер здзейсніць, пра тое, як паплыў праз раку, збіраючыся ісці ў горад, як смяялася над ім рака. Сіддхартха гаварыў доўга і уважліва, са спакойным тварам слухаў яго Васудава. Сіддхартха адчуваў гэтую ўвагу Васудавы мацней, чым калі б там не было раней. Ён адчуваў, як сціхаюць яго болі, яго страхі, як памірае таемная яго надзея і зноў з небыцця вяртаецца да яго. Паказваць гэтаму чалавеку свае раны, гэта было ўсё роўна, што абмываць іх у рацэ. Яны астывалі, і боль іх растваралася ў вадзе. І пакуль Сіддхартха расказваў, пакуль прызнаваўся і спавядаўся, усё больш і больш адчуваў, што ўжо не Васудава, незвычайны чалавек слухае яго, што незвычайны чалавек нерухома і уважліва слухае яго споведь, як дрэва ўцягвае ваду пасля дажджу, што гэтая нерухомая істота – гэта сама рака, сам Бог, што ён – гэта сама вечнасць. І па меры таго, як Сіддхартха пераставаў думаць пра сябе і сваю рану, прасвятленне перамененай сутнасці Васудавы ўсё больш займала яго.
І чым глыбей ён гэта разумеў, чым мацней адчуваў гэтую перамену, тым менш дзіўнай станавілася яна, тым больш заўважаў ён, што ўсё тут слушна і натуральна. Васудава ўжо даўно стаў такім, проста Сіддхартха не разумеў гэтага, як не разумеў і таго, што ён і сам ужо адрозніваецца ад яго. Ён адчуваў, што глядзіць на старога Васудаву, як людзі на сваіх багоў, і што гэта не можа доўжыцца вечна. У душы ён ужо развітаўся з Васудавай, але працягваў расказваць. Калі ён распавёў усё, Васудава падняў на яго позірк сваіх дружалюбных аслабелых вачэй. Ён нічога не казаў, але ў позірку яго свяцілася любоў і радасць, і разуменне, і мудрасць. Ён узяў Сіддхартху за руку, павёў яго да іх месца на беразе, сеў побач з ім, усміхнуўся рацэ. «Ты чуў, як яна смяялася?» – сказаў ён. «Але ты чуў не ўсё. Прыслухайся, і ты пачуеш больш». Яны слухалі. Мякка гучала шматгалосая мелодыя ракі. Сіддхартха неадрыўна глядзеў на ваду, і ў бягучай вадзе ўзнікалі карціны. З'явіўся яго бацька, самотны, ён смуткаваў па сыну. Потым з'явіўся ён сам, самотны і скаваны тымі ж самі ланцугамі тугі з далёкім сынам. З'явіўся яго сын, і ён, хлопчык, прагна накіраваўся па вогненнаму шляху сваіх юных жаданняў. Таксама быў самотны. Кожны імкнуўся да сваёй мэты, кожны быў захоплены ёю, кожны пакутаваў. Рака спявала голасам пакутаў, бесперапынна спявала і бесперапынна цякла да сваёй мэты, і жаласна гучаў яе голас. «Чуеш?» – маўкліва спытаў позірк Васудевы. Сіддхартха кіўнуў. «Слухай лепш», – прашаптаў Васудава. Сіддхартха пастараўся ўслухацца. Прывід бацькі, яго ўласнае аблічча і аблічча сына зліліся разам. З'явіўся і знік твар Камалы, і твар Гавінды, і твары іншых. Яны пераходзілі адзін у аднаго, цяклі з ракой, імкнуліся разам з ёй да той жа мэты. Неадступна, страсна, пакутліва. І ў голасе ракі гучалі ўпартасць і пякучая туга, і непазбыўнае жаданне. А рака імкнулася да мэты. Сіддхартха бачыў, як яна спяшаецца, гэтая рака, якая змяшчала яго і яго блізкіх і ўсіх людзей, якіх ён калі-небудзь бачыў. Кожная хваля, кожная кропля пакутліва спяшаліся да мэты. Да многіх мэтаў, да вадаспаду, да возера, да быстраку, да мора. І ўсе мэты дасягаліся, і за кожнай паўставала новая. І з вады выбіваўся туман, і паднімаўся да неба, ператвараўся ў дождж і зноў валіўся на зямлю, станавіўся крыніцай, станавіўся ручаём, станавіўся ракой, і зноў імкнуўся, зноў цёк. Але і ўпарты голас змяніўся. Ён яшчэ гучаў страсна, але да яго далучыліся іншыя галасы, галасы радасці і пакуты, галасы добрыя і злыя, вясёлыя і сумныя. Сотні галасоў, тысячы галасоў. Сіддхартха слухаў. Ён цяпер увесь ператварыўся ў слых. Паглыбіўшыся ў гукі, уцягваючы іх апустошанай душою, ён адчуваў, што толькі цяпер па-сапраўднаму навучыўся слухаць. Неаднойчы ён ужо чуў гэтае мноства галасоў ракі. Сёння яны гучалі па-новаму. Ён ужо не мог адрозніць радасныя галасы ад сумных, дзіцячыя ад мужчынскіх. Так яны ўсе былі злітыя. Жальбы пакутных і смех дасведчаных, крыкі гневу і перадсмяротныя стогны, усё злілося разам, усё растваралася адно ў адным і пераплялося, тысячаразова адлюстраваўшыся. І ўсё разам, усе галасы і мэты, усе памкненні і пакуты, усе асалоды, усё добрае і злое, усё гэта разам складала свет, складала паток быцця, музыку жыцця. І калі Сіддхартха ўслухоўваўся ў голас ракі, у гэтую тысячагалосую песню, не звяртаючы ўвагі на одгаласы пакутаў ці смеху,
калі не прыкоўваў сваю душу да нейкага аднаго голасу і не паглыбляўся ў яго ўсёй сваёй істотай, а слухаў усе галасы адначасова, слухаў цэлае, успрымаў адзінства, тады аказвалася, што вялікая песня тысячы галасоў складаецца з аднаго адзінюткага слова, і слова гэта «Ом» – дасканаласць. «Чуеш?» – зноў спытаў позірк Васудавы. Светлай была усмешка Васудавы. Яна плыла і свяцілася над зморшчынкамі яго старэчага аблічча, а над усімі галасамі ракі плыло слова «Ом». Светлай была яго усмешка, калі ён глядзеў на сябра, і вось тая ж самая светлая усмешка заззяла на твары Сіддхартхі. З яго раны ўзышла кветка. Са змроку болю пырснулі прамяні святла. Ягонае «Я» растварылася ў адзінстве. У гэты момант Сіддхартха перастаў сварыцца з лёсам і перастаў пакутаваць. На яго твары высветлілася яснасць ведання, якому ўжо не супярэчыць воля, і гэтае веданне дасканаласці было адным цэлым з ракой быцця. З патокам жыцця было поўнае спачуванне, поўнае радасці, было звязана з гэтым патокам, звязана з адзінствам. Васудава падняўся, зірнуў у вочы Сіддхартхі і, убачыўшы ў іх радаснае святло ведання, асаблівым, асцярожным і мяккім рухам дакрануўся рукой да пляча Сіддхартхі і сказаў: «Я чакаў гэтага моманту, сябар. Час прыйшоў, і я адыходжу. Доўга чакаў я гэтай гадзіны, доўга быў я перавозчыкам Васудавай. Цяпер хопіць. Бывай, хаціна, бывай, рака. Бывай, Сіддхартха». Нізка пакланіўся Сіддхартха. Яны развітваліся назаўсёды. «Я гэта ведаў», – ціха вымавіў Сіддхартха. «Ідзеш у лес?» «Я іду ў лес, я адыходжу ў адзінства», – спакойна сказаў Васудава. Павольна пайшоў ён прэч. Сіддхартха глядзеў яму ўслед. Ён глядзеў яму ўслед радасна і сур'ёзна, захоўваючы ў душы яго няспешную хаду, яго азораную галаву, яго аблітую святлом постаць.